Припинок – завод газоаппарат. Наступний припинок – центральный рынок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – центральный рынок. Припинок – центральный рынок. Наступний припинок – Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Міцкевича. Автобус рухается по маршруту номер 21Б. Припинок – Міцкевича. Наступний припинок – Мостовая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Мостовая. Поважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок – Мостовая. Наступний припинок – Брестских дивізій. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Брестских дивізій. Припинок – Брестских дивізій. Наступний припинок – Аэродромная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Аэродромная. Поважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праездныя билеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Автобус рухаецца по маршруту номер 21Б. Прыпынак – Аэродромная. Наступний припинок – Белорусская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Белорусская. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок – Белорусская. Наступний припинок – Транспортная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Транспортная. Припинок – Транспортная. Наступний припинок – лейтенанта Рабцева. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – лейтенанта Рабцева. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок – лейтенанта Рабцева. Наступний припинок – Славнафта. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Славнафта. Поважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок – Славнафта. Наступний припинок – Вуліца Працоўная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Вуліца Працоўная. Припинок – Вуліца Працоўная. Наступний припинок – Інтертранс.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Інтэртранс. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Прыпынак – Інтэртранс. Наступны прыпынак – Рамонтна-будаўнічы трэст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Рамонтна-будаўнічы трэст. прыпынак – Рамонтна-будаўнічы трэст. наступны прыпынак – прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – прамтэхніка. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак – прамтэхніка. Наступны прыпынак – Рынькаўка. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Рынькаўка. аўтобус рухаецца па маршруту нумар 21Б. Прыпынак – Рынькаўка. наступны прыпынак – Сюхінічы. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Сюхінічы. паважаныя пасажыры. На прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Сюхінічы. наступны прыпынак – Амбулаторыя. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Амбулаторыя. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. прыпынак – Амбулаторыя. наступны прыпынак – Паварот кавердзякі. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Паварот кавердзякі. паважаныя пасажыры. Уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак – Паварот кавердзякі. наступны прыпынак – Могілкі паўночныя. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Могілкі паўночныя. падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Могілкі паўночныя. – канцавы прыпынак.